Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Marka. U той час Jezus wyszedł z ziemi Tyru i przeszedł przez Sidon do Galilejskiego Mora, pośród mierzał Dekapolisa. I przynieśli do jego глухонемого, i prosili, aby sklał na jego ruku. Odwiózłszy jego dalej od natłpu, poklał jego w uszy swoje palce i plunąwszy na ich, докрануўся імі да ягонага языка. І, паглядзеўшы на неба, уздыхнуў і сказаў яму: «Эфата», што значыць «адкрыйся». І адразу ж адкрыліся вушы ягоныя, і развязаліся путы языка ягонага, і пачаў гаварыць выразна. Тады Езус загадаў ім, каб нікому не казалі. Але колькі не забараняў ім, яны яшчэ больш апавядалі і, будучы надзвычай здзіўленымі, казалі: «Ён зрабіў усё добра, учыніў, што глухія чуюць, а нямыя гавораць». Похваленый Иисус Христос, дорогие браты и сестры! Вітаю вас і знов в нашем покое лекцию Дивина. Покое, где мы приближаем Слово Святой Библии до наших сердца умилования. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам Єзуса, який оздоровляє. Вельми пригоже оповідання, яке несе в собі вельми глибокий сенс для наших серців і нашого особистого навертання. Давайте поглянем, що відбувається. Євангеліст з самого початку цитує, що Ісус Христос ідзе ў межы Декаполіса. Што такое Декаполіс? Гэта федэрацыя 10 гарадоў. Гэта федэрацыя была заснавана яшчэ за часоў Александра Вялікага. І гэтыя гарады не цешыліся асаблівай дзесьці такой добрай рэлігійнай маральнай рэпутацыяй. Асабліва для таго, што гэта былі гарады-перабежчыкі. Гэта значыць, што калі прыходзіла тая ці іншая ўлада, яны пад яе падстасоўваліся, каб ім было добра, не зважаючы на свае традыцыі, прыналежнасці і нават веру. Декаполіс гэта была тэрыторыя асаблівым чынам населеная язычнікамі. Там асаблівым чынам глядзелі з пагардай усе юдэі на гэтую тэрыторыю, бо там вера ў адзінага сапраўднага Бога была ў меншынстве. І Єсус Христос туди йде і там пробуває то в Галілеї язичницькій, як ми вже чули у Євангелії, то у Декаполісі, якби відказуючи контроверсійно фарисеям, які трошки раніше перед гэтым уривком Євангелія спрачаліся з Христом на тему ритуальнай чыстасці, а тым, што павінны мыць там рукі, начыння, рабіць тое ці іншае, каб быць чыстымі, чаму еш з тымі нячыстымі, чаму прабываеш з тымі нячыстымі, чаму увогуле робіш так брудным сваё жыццё, бо ритуальная чыстасць, яна вельмі важная. Ісус Христос, прапаведуючы ў межах язычніцкай Галілеі, Декаполіса, хоча звярнуць увагу ўсім тым фарысеям, як бы падкрэсліць: слухайце, ваша нячыстасць, яна ў сэрцах, яна не мераецца рытуаламі, не мераецца нацыянальнай прыналежнасцю, і нават рэлігіяй не мераецца. Бо ведаем, што большасць тых, якія прынялі Евангелие Ісуса Христа, это былі язычнікі, якія пазней сталі вельмі моцнымі прапаведнікамі Бога. Таму Ісус Христос не цураецца Декаполіса, не цураецца іншых зямель, якія дзесьці не з'яўляюцца традыцыйнымі, такімі, якія належаць асаблівым чынам рэлігіі Бога, але прагне ўвайсці ў кожны бруд, у кожную нячыстасць, у кожную незразумеласць, каб там вылавіць сваіх паслядоўнікаў, каб менавіта з кожнай такой сітуацыі мець і будаваць свой касцёл, які не пабудаваны на святых, які не з'яўляецца музеем святых, але з'яўляецца месцам, дзе кожны хворы можа атрымаць аздараўленне. Такое аздараўленне, між іншым, атрымаў сённяшні чалавек з Євангелія. Асаблівы вельмі значны момант у сённяшнім Євангеліі, браты і сёстры, гэта супольнасць. У евангеліста Марка гэта сустракаецца даволі часта, бо амаль усіх хворых і нямоглых да Єзуса Христа па аздараўленне прыносяць нейкія людзі, ці то гэта сябры, ці то іншыя і гэтак далей.
Гэтым самым таксама Бог хоча паказаць, што дапамога іншага чалавека яна вельмі патрэбна і актуальна. Што вельмі часта мы паасобку не можам зрабіць першы крок да Езуса Хрыста, не можам атрымаць свайго аздараўлення, таму мы патрабуем іншых людзей, якія вакол нас. Асаблівым чынам гэта дапамога іншых людзей хворым, якія прыходзяць да Хрыста, якіх прыносяць да Хрыста, з'яўляецца сімвалам і менавіта такім вобразам касцёла. Бо касцёл гэта не структура браты і сёстры, гэта супольнасць братоў і сясцёр, якія па-сапраўднаму хочуць адзін аднаму дапамагаць. Таму вельмі важным з'яўляецца такая свядомасць, што калі я з'яўляюся часткай касцёла, гэта значыць я ўсвядамліваю сабе, што усе хворыя, нямоглыя, сляпыя і глухія, ці то буквальна, ці то праз пераноснае значэнне нашыя браты ў касцеле з'яўляюцца маім цяжарам. І калі я кагосьці асабіста не знаю і не магу яму дапамагчы, то я магу дапамагчы ім прыблізіцца да Езуса Хрыста праз сваю асабістую малітву. Таму, браты і сёстры, памятайце пра такую касцёльную салідарнасць. Касцёльную салідарнасць з усімі тымі, хто не можа сам альбо не мае па розным прычынам сілы дайсці да Езуса Хрыста, атрымаць яго аздараўленне. Што мы як адна супольнасць, як супольнасць братоў і сясцёр у крыві Езуса Хрыста, павінны дапамагаць прыбліжацца кожнаму да Хрыста. Няхай твая малітва, твая канкрэтная дапамога дапаможа таму ці іншаму, хвораму ці фізічна, ці духоўна, наблізіцца да Месіі. Асабіста для мяне яшчэ такім важным момантам у сённяшнім Евангеліі з'яўляецца момант, калі адбываецца гэты цуд. Бо Jesús Христос не робіць яго ў прысутнасці ўсёй той аўдыторыі, якая чакала на гэты цуд, але, як кажа евангеліст, то узяў гэтага хворага, сляпога і нямога на бок, адвёў яго трошкі далей. І там пачынае момант яго аздараўлення. Гэта вельмі важна, бо Христос не клоун, які робіць фокусы на паказ. Ён не робіць гэта на вялікую аўдыторыю. Самыя вялікія цуды аздараўлення, як фізычнага, так духоўнага, якія з'яўляюцца навяртаннем, адбываюцца дзесьці на боку, дзесьці без іншых вачэй, без іншай прысутнасці, а па-сапраўднаму ў цішы твайго сэрца. У моменце, калі ты па-сапраўднаму сам насам з Богам вырашыш свае праблемы, пакажаш яму свае раны, зразумееш тое, што ты павінен рабіць, толькі тады Бог дае табе канкрэтны лек, дае таксама табе сваю любоў, дае таксама сваё аздараўленне. Бог робіць вялікія рэчы, але ў асобных месцах, без рупара, у які б дзесьці ён мог абвясціць гэта ўсяму свету, каб усе адкрылі рот і сказалі: «О, да ўсё ж такі Христос, ён існуе, вы ўсе павінны зараз паверыць і пабегчы ў касцёл». Заўважце, Бог гэтага не робіць. Ён не патрабуе шоу, ён не патрабуе сенсацыі. Ён робіць вялікія рэчы з боку, каб мы, якія да гэтага боку з ім адыходзілі ў сваёй пакоры, у зразуменні сваёй абмежаванасці, у зразуменні сваёй грэшнасці, маглі ва ўсім гэтым яму прызнацца і сказаць, што адзін і вялікі і сэнсоўны з'яўляешся толькі ты, Бог, у нашым жыцці. Таму хочам цябе прыняць, хочам цябе запрасіць у нашае сэрца і просім, каб тут, на гэтым боку, збоку ад усяго гэтага света, праблемы іншых вачэй, просім цябе, аздараві нас. Наступае момант аздараўлення. І гэта аздараўленне, як у большасці выпадкаў у Евангеліі, адбываецца праз дотык. Jesús Христос дакранаецца хваробы, дакранаецца людзей пракажаных, дакранаецца людзей нячыстых, грэшных, дакранаецца сённяшняга сляпога і нямога чалавека. Дотык ён з'яўляецца сімвалам таго, што гэтая асоба, якая дакранаецца да іншай, перадае яму сваю моц. Не толькі моц, але і таксама тое, кім ёсць тая асоба. Таму Jesús Христос, дакранаючыся да гэтага хворага, дакранаецца, перадае яму як бы ласку, сваю ласку, благаслаўленне, дар Духа Святога, але таксама тое, кім ён ёсць, па-сапраўднаму дае частку свайго паклікання святарскага, прароцкага, каралеўскага, якое даецца нам, браты і сёстры, падчас святого хросту.
вельмі прыгожая синхронизация наступае ў гэты момант аздараўлення сляпога і глухога таксама з момантам, які словы кажа Езус Христос: «Эфата, адчыніся». Да сённяшняга дня гэтыя словы, такі абрад эфата з'яўляецца часткаю святога хросту, асаблівым чынам, калі мы кажам пра хрост дарослых. Гэта той момант, калі па прыкладу сённяшняга Евангелія святар дакранаецца да вушэй і вуснаў чалавека, які прыняў святы хрост, і кажа на яго, аддыхаючы як бы такім подыхам, як Езус Христос: «Эфата, адчыніся». Дзеля чаго? Дзеля таго, каб той, які прымае святое хрышчэнне, гэта значыць, прымае гэты дотык Бога, прымае ласку Духа Святога, але і пакліканне Езуса Христа, тое, кім ён ёсць, павінен зараз адкрыць свае вушы, каб пачуць ягонае слова, каб быць асабліва чуйным на тую тонкую мелодыю волі Божай, якая прасачваецца праз святое Евангелие, праз тыя ці іншыя знакі, гэтак далей, але асаблівым чынам павінен адкрыць свае вусны дзеля таго, каб быць апостолам. Браты і сёстры, быць пасіўным католікам немагчыма. Гэта ўвогуле супярэчыць нашаму веравызнанню. Заўсёды і ўсюды тыя, якія атрымалі дар эфата, адкрыцця на Божую ласку, на Божую любоў, на веру нашу хрысціянскую, павінны адкрываць свой род дзеля таго, каб абвяшчаць Езуса Христа, каб сведчыць пра Яго. Мы не кажам, што ўсе павінны быць прапаведнікамі, ксяндзамі, гэтак далей, але мы пра Христа павінны казаць, бо Бог адчыніў нашыя вусны для таго, каб з гэтых вуснаў як мага часцей гучала ягонае імя, гучала ягоная любоў, ягоная святая воля, каб мы праз прапаведванне святого Евангелия моглі пашыраць валадарства небеснае тут на зямлі, умілаваныя браты. Заканчваецца сённяшняе Евангелие так называемым месіянскім сакрэтам, а менавіта тое, што Jesús Христос просіць тых, хто стаўся сведкамі гэтага цуду, каб яны маўчалі, каб яны зрабілі проста нікому не расказвай. Jesús Христос вельмі часта аб гэтым просіць, заўважце, падчас розных цудаў, якія чыніць у імя свайго умілаванага айца. І ён просіць, каб не абвяшчалі і не рабілі яму непатрэбную рэкламу. Дзеля чаго? Бо калі гэтыя чуткі пра надзвычайныя рэчы пачынаюць распаўсюджвацца, яны, канешне ж, прывлікаюць да сябе шматлікіх людзей. Натоўпы і натоўпы пачынаюць хадзіць за Jesúsом Христом. Але ці ў гэтых натоўпах сапраўдныя вучні Бога? Мы вельмі так узрушваемся, браты і сёстры, калі на розныя нашы урачыстасці, у Боцлаве на фесце столькі людзей, на працэсію Божага цела ў Гродно, ў Мінску столькі людзей, столькі веруючых, столькі вучняў Jesúsa Христа. Калі такія надзвычайныя рэчы, то яны дзесьці выпаўзаюць са сваіх нораў і бягуць, каб паказаць, што яны існуюць. Але сённяшняя сітуацыя каранавірусу, напрыклад, вельмі прыгожа гэта ўсё верыфікуе. Паказвае нам, дзе ж тыя вучні Jesúsa Христа падзеліся. Мы бачым, што касцёлы сталі полупустымі вельмі часта, што ўжо няма такіх натоўпаў, што засталіся па-сапраўднаму тыя, хто ў Jesúса вераць. І так заўсёды было. Калі рабілася штосьці надзвычайнае, то людзі прыбягалі, людзі шукалі сенсацыю, людзі шукалі цудаў, людзі не шукалі Бога насамрэч. Гэта вельмі трагічна. Калі мы вельмі часта можам ісці, свенціць хлеб святой Агаты, як у нас у Смаргоні, калі праз касцёл не можна прапхацца, калі мы можам свенціць грамнічныя свечкі і гэтак далей, што столько людзей і гэтак далей, але калі кажаш людзям пра навяртанне, пра Божае Слова, то яны не хочуць гэта слухаць, гэта іх не інтарэсуе. Людзі да споведзі не пайдуць, але хлеб святой Агаты пасвяціць абавязкова трэба. Бо гэта ж аберег, гэта ж талісман ад пажараў і ад усяго на свеце. Штосьці надзвычайнае, то мы адразу хочам мець. Мы па такое прыходзім. Такі хлеб святой Агаты нам патрэбны. Але ці патрэбны нам хлеб Jesúsa Христа, ягонае цела? Тут задайцеся пытаннем. Калі мы апошні раз былі ў споведзі, ці мы ўвогуле асэнсоўваем патрэбу, што эўхарыстычны хлеб нам патрэбны да нармальнага існавання людзей. Рэгулярная ежа анёльскага хлеба патрэбна нам для таго, каб быць вернымі хрысціянамі. Jesús Христос гэта разумее.
Таму кажа, што гэтыя цуды, усё, што я вам раблю, не абвяшчайце. Я не хачу, каб тут зараз быў нейкі фэст, дзе людзі бы хацелі мець штосьці надзвычайнае. Лепш хай будзе горстка вучняў, але якія свядома распазнаюць, кім я ёсць. Я ёсць любоў, я ёсць навяртанне, я ёсць праўда і справядлівасць. Калі ўсе гэтыя словы ў маім жыцці дзесьці пад знакам запытання, то ніякі хлеб святой Агаты, ані грамнічная свечка, ані нават 2 перакрыжаваныя свечкі святога Блажэя табе, брат, сястра, не дапамогуць. О добры наш Езу, сёння мы прыходзім да Цябе, сляпыя і глухія Твае дзеці. І просім Цябе ў сваёй вялікай міласэрнасці. Скажы, калі ласка, нам словы «Эфата», «Адкрыйся» і дакраніся нашых вушэй. Каб мы па-сапраўднаму чулі Тваё Слова, стараліся яго зразумець і прыняць, каб мы чулі Твой голас падчас малітвы, каб мы не загаварвалі Цябе падчас малітвы, але і таксама ў цішы намагаліся выслухаць Тваю святую волю. Каб мы чулі тое, што Ты хочаш нам перадаць, наша добры Пане. Мы просім таксама, добры Езу, скажы «Эфата», адкрыйся нашым вуснам. Бо вельмі часта мы з'яўляемся католікамі ў маўчанні. Мы любім маліцца і любім прызнавацца да свайго веравызнання толькі на бяспечнай для нас тэрыторыі касцёла альбо нашага пакою. Але з іншымі вельмі часта мы баімся размаўляць пра Цябе, баімся размаўляць пра тыя ці іншыя тэмы, якія датычацца сумлення ці граху. Адкрый вусны нашы, каб мы адважна абвяшчалі Тваё святое Слово, Тваю святую волю і Тваю святую любоў. Урэшце, наш добры Езу, мы просім, адкрый нашае сэрца, каб мы, пачуўшы Тваю святую волю у Тваім Слове, каб мы, абвяшчаючы гэтае Слово нашым братам і бліжнім, прынялі Цябе, добры Пане, ў сваё сэрца, каб Ты застаўся ім назаўсёды. Амен. У моменте сузірання, браты і сёстры, я хацеў бы вам звярнуць увагу на словы, якія сёння мы пачулі ў Евангелі перад тым, як Езус Христос даканаў гэтага цуду аздараўлення сляпога і нямога. А менавіта тое, што ён паглядзеў на неба, пазней дакрануўся і сказаў «Эфата». Езус Христос перад тым, як даконвае аздараўлення, глядзіць у неба. Гэта важны момант, які сёння мне асаблівым чынам так дакрануўся. Бо Езус Христос як бы перад гэтым хоча сказаць, што гэтае аздараўленне, якое атрымае гэты чалавек, яно чыніцца моцу менавіта неба. Менавіта той рэчаіснасці, пра якую вы, дарагія мае дзеці, часта забываецеся. Неба з'яўляецца момантам валадарства нябеснае, з'яўляецца найважнейшай мэтай. Таму аздараўляючы Езус Христос вельмі часта, апрача таго, што дае фізычнае аздараўленне, кажа, адпускаюцца табе твае грахі. Як бы з фізычным дае таксама і духоўнае аздараўленне. Таму Езус Христос дае такое поўнае аздараўленне хворым, якія да яго прыходзяць альбо якіх да яго прыносяць, дзеля таго, каб яны былі бліжэй мэты неба. Сёння, брат, сястра, ў гэтым моманце сузірання, звярні ўвагу. Калі неба з'яўляецца нашай мэтай, асаблівай, самай галоўнай, то колькі разоў на дзень мы пра яе ўспамінаем. Мы ўстаём кожны дзень з ложка з цэлым кошыкам мэтаў. Пайсці на працу, забраць дзяцей са школы, напісаць рэферат, напісаць стацью, зрабіць абед, схадзіць купіць прадукты і гэтак далей. Можа, урэшце рэшт, трэба нам устаць, зрабіць знак крыжа і сказаць сабе: сёння за мэту маю быць на адзін крок бліжэй неба.
Думаю, што калі мы так з сэрца будзем маліцца перад распачаццем кожнага дня, і калі па-сапраўднаму сваімі ўчынкамі будзем намагацца, прынамсі на гэтыя міліметры быць бліжэй Езуса Хрыста і ягонай мэты неба, то неба будзе рабіцца для нас бліжэй. І неба стане больш выразна бачнае таксама ў нашым жыцці, тут на зямлі, браты і сёстры. Таму зараз пасля гэтага відэо 5 хвілін прашу вас асабістай цішыні і медытацыі. А таксама прашу, ставьте падабайкі, подписывайтесь на наш канал, нам гэта вельмі прыемна. І да новых сустрэч, да наступнай пятніцы, да сустрэчы з Божым Словам. З Богом!